Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії працює Марина Джалая. Глядіть у гэтым выпуску. Яны заховуюць і абараняюць эканамічную бяспеку краіны. Сёння ў Беларусі азначаецца дзень мытніка. Дзеці пад наглядам. У Гомелі з'явілася новая паслуга. Догляд за дзецьмі ў гульнявым пакоі. Лепш профілактыка, чым лячэнне. У рэгіёне стартуе кампанія па вакцынацыі супраць грыпу. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння прафесійныя святы адзначаюць супрацоўнікі мытні. Кіраўніцтва службы, асабовы састаў і ветэранаў з днём мытніка павіншаваў прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка. Беларуская мытная служба ўносіць вялікі ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё краіны, забяспечвае напаўненне бюджэту і садзейнічае знешняму гандлю, гаворыцца ў віншаванні. Кіраўнік дзяржавы адзначыў, што пастаяннае ўкараненне органамі мытні сучасных тэхналогій дае магчымасць значна паскорыць афармленне грузаў, паставіць эфектыўную заслону трансгранічнай злачыннасці. Гэта садзейнічае транзітнай прывабнасці і паляпшэнню інвестыцыйнага клімату Беларусі і росту яе аўтарытэту на міжнароднай арэне, падкрэсліў Аляксандр Лукашэнка. Прэзідэнт упэўнены, што высокі прафесіяналізм, адданасць сваёй справе і ў далейшым будуць залогам поспеху ў вырашэнні пастаўленых перад мытнай службай Беларусі задач. У гэтыя хвіліны ў Гомелі праходзіць урачысты сход, прысвечаны дню мытніка. Падрабязнасці глядзіце ў наступным выпуску. Да іншых тэм. Бізнес без рэгістрацыі. Прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка падпісаў указ нумар 337 аб рэгуляванні дзейнасці фізічных асоб. Дакументам пашыраецца пералік відаў эканамічнай дзейнасці, якімі грамадзяне маюць права займацца ў якасці індывідуальных прадпрымальнікаў пры ўмове выплаты адзінага падатку. У гэты пералік увайшлі, напрыклад, рэалізацыя самастойна прыгатаваных грамадзянамі кулінарных вырабаў, выкананне работ па рамонце мэблі, гадзіннікаў і абутку, пашыве адзення, цырульніцкія і касметычныя паслугі. Такім чынам, легалізаваны віды эканамічнай дзейнасці, якія могуць ажыццяўляцца ў дамашніх умовах, без пагрозы прычынення шкоды як асобна ўзятым грамадзянам, так і грамадству ў цэлым. Выданне ўказа створыць дадатковыя умовы для павышэння самазанятасці насельніцтва, уключэння яго ў эканамічную дзейнасць і такім чынам будзе садзейнічаць развіццю прадпрымальніцтва ў нашай краіне. Асноўныя палажэнні дакумента ўступаюць у сілу праз месяц пасля афіцыйнага апублікавання. Тым часам у Гомелі з'явілася новая сацыяльная паслуга – догляд за дзецьмі ў спецыяльным гульнявым пакоі. Такую неардынарную ідэю ўвасобіла ў жыццё гамельчанка Марыя Стапенка. Неабходным стартавым капіталам стала субсідыя, выдзеленая ўправленнем па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гарвыканкама. Нашы карэспандэнты пацікавіліся, у якіх умовах і з кім будуць праводзіць час пакінутыя ў цэнтры дзеці. Першыя плюсы – зручнае размяшчэнне ў цэнтры горада, утульны інтэр'ер і добра шчаслівая каманда, пакуль, праўда, прадстаўленая толькі дуэтам кіраўніка і выхавальніка. Зазірнуўшы ў дзіцячы гульнявы пакой, мы якраз сустрэлі маці, якая прывяла сюды сваю дачку. З'явілася тэрміновая справа, а дзяўчынку пакінуць не было з кім. Очень хорошо, што ў нас у горадзе адкрыўся такой міні-дзецкі сад, потому што не всегда мама может быць свабодна, у неё могут быць какие-то неадложныя дзела, і, ну, мала каму, наверное, могут помочь бабушкі, дзедушкі. Бацькі могуць пакінуць у гульнявым пакой дзіцяці ва ўзросце ад 3 до 7 гадоў не больш, чым на 3 гадзіны. Увесь гэты час за ім будзе наглядаць выхавальнік са спецыяльнай педагагічнай адукацыі. Праўда, карміць ці ўкладваць спаць тут не будуць, а вось гуляць, маляваць і чытаць казкі колькі заўгодна. Прычым усё гэта за прымальную плату. У Мінску такія цэнтры папулярны, іх становіцца ўсё больш. Гэта вельмі важны сацыяльна арыентаваны накірунак. Не ўсе ж маюць магчымасць аддаць сына або дачку ў дзіцячы садок, і не ў кожнага ёсць бабуля, якая можа застацца з унуками. Мама, папа обращается, заполняет анкету, указывает все свои паспортные данные, получает чек, оплачивая услугу, и когда приходит забирать ребенка, предъявляет паспорт, чек, это строго и обязательно для безопасности.
Вот. Ребенок, конечно, да, должен быть здоров обязательно, чтобы не подвергать опасности других детей. Работаем мы ежедневно, в том числе и выходные, праздничные дни, по предварительной записи с 8 до 10 вечера. С початку года амаль 290 беспрацовных жыхароў Гомельской области отримали субсидии для открытия уласной справы. Их можно потратить на открытие индивидуального предпринимательства, организацию агроэкотуризма або початок рамесной деятельности. Субсидия в настоящее время выделяется в размере 11-кратной величины бюджета прожиточного минимума. На сегодняшний день это немногим более 2000 рублей белорусских. Вот. Вместе с тем граждане, которые проживают в малых городах, в районах с высоким уровнем напряженности и в сельских населенных пунктах, субсидия выделяется в размере 15-кратной величины бюджета прожиточного минимума. На сегодняшний день это порядка 3000 белорусских рублей. Усім беспрацовным, які ожидают организовать предпринимательскую деятельность, служба занятости предоставляет махчимость пройти навучание основам ведения бизнеса на специальных бесплатных курсах. Марина Джалая, Максим Савин, Александр Харлампов, телерадиокомпания «Гомель». У регіёне завершаны падрыхтоўчы этап кампаніі па вакцынацыі супраць грыпу. Як чакаецца, прафілактычныя прышэпкі зробяць каля 560 тысяч чалавек. Гэта амаль 40% жыхароў вобласці. Большая частка людзей атрымае прышэпкі бясплатна. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле. Вакцыны, набытыя за кошт сродкаў рэспубліканскага бюджэту, ўжо дастаўлены ў медустановы. У першую чаргу яны разлічаны на тых, хто ўваходзіць у групу рызыкі. Гэта людзі з хранічнымі захворваннямі эндакрыннай, імуннай і сардэчна-сасудзістай сістэм. Дзеці, грамадзяне старэйшыя за 65 гадоў. У гэтай катэгорыі таксама медработнікі і настаўнікі. З групы рызыкі плануецца прышчапіць да 75% людзей. У Гомельскім абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя адзначаюць даволі высокую інфармацыйную дасведчанасць жыхароў рэгіёна па прафілактыцы грыпу. Між тым пацвярджаюць, некаторыя людзі не робяць прышчэпкі не таму, што супраць вакцынацыі, а проста спадзяюцца, што хвароба их не кране. Наша здымочная группа потекавилась меркованием гомельшан по этим пытаниям. Себе один раз была прививка, ничего не было, все хорошо, поэтому, в принципе, за вакцинацию. Я не против. Я думаю, что если, может быть, действительно помогает это, то нужно прививаться. Но я не прививаюсь. Я за вакцинацию. Я считаю, что бесполезно как-то. Потому что, говорят, мутирует он, каждый год он разный, и вакцина как бы прошлогодняя получается, то есть смысла вроде как нет. Я сама лично не делала, но моя мама делала прививку, и все прошло замечательно, все было хорошо. У гэтым сезоне прагназуецца эпідэмічны пад'ём сярэдняй ступені. Усе вакцыны, якія паступілі і яшчэ паступяць у паліклінікі, бяспечныя імунабіялагічныя лекі. Яны ўтрымліваюць асобныя фрагменты ДНК трох штамаў віруса, якія адобраны сусветнай арганізацыяй аховы здароўя. Выклікаць хваробу прышчэпка на суперакасцярогам некаторых людзей не можа. Праз 1-2 тыдні пасля вакцынацыі у чалавека фарміруецца імунітэт. Часть вакцины уже поставлена и еще будет. 4 вида вакцин. Это Инфлювак, производство Нидерланды, Ваксигрип, Франция, Гриппол плюс, Россия и Ультравак, Россия. На таких видах вакцины можно привиться на платной основе в каждой поликлинике по месту жительства. Зрабіць прышчэпку супраць грыпу можна з 1 кастрычніка. Медыкі рэкамендуюць не зацягваць з рашэннем і паспець да канца лістапада. Наталя Капрыленка, Алеся Рудзянкова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гомельскі абласны драматычны тэатр сёння будзе сустракаць гасцей. Тут стартуе новы 79-й тэатральны сезон. Ён адкрываецца прэм'ерай музычнай камедыі «Дамы і гусары» па п'есе польскага драматурга Александра Фрэдра. Рэжысёрам-пастаноўшчыкам выступіў савецкі расійскі акцёр і рэжысёр, заслужаны артыст Расіі Валянцін Варэцкі. Для ўсіх жадаючых ён напярэдадні правёў майстар-клас. Удзельнікі сустрэчы паспрабавалі свае сілы ў тэатральных этюдах і даведаліся пра цікавыя старонкі біяграфіі і творчага шляху знакамітага артыста. Валянцін Варэцкі зараз з'яўляецца рэжысёрам цэнтральнага акадэмічнага тэатра Расійскай арміі ў Маскве. Ён шырока вядомы як рэжысёр рускай версіі мюзікла «Чыкага». Зняўся прыкладна ў 70 кінафільмах і тэлесерыялах. У гэтым спісе такія папулярныя кінастужкі, як «Брыгада», «Штрафбат», «Каменская». У Гомельскім абдрамтэатры Валянцін Варэцкі ставіў такія спектакль,
спектакли «Як пойти не вернуться», «Декамерон» и «За двумя зайцами». Я всегда говорю одну и ту же истину. Театр – это сказка. Театр – это нечто придуманное, вторая, другая реальность, которая придумана. Зритель понимает, что все это в жизни, может, и не бывает. Вот. Не бывает идеальной любви, не бывает, почти не бывает, или редко бывает, когда кто-то за кого-то, так сказать, душу отдаст и так далее. Да, в жизни это бывает, но очень редко. А в театре это можно продемонстрировать, можно это увидеть в каком-то такой интересной форме. Гэта и іншыя навіны вы можете знайсці на нашым сайте у інтэрнэце по адрасе www.tvergomel.by. Далей у эфіры спартыўны агляд. З навінамі спорту вас пазнаёміць Максім Савін.